Доброй раніцы, сябры! Сёння ўторак, вы на канале Відзік, у мікрафона Рудзі, значыць час для гульнявых навін. Сёння ў відэа наступствы раптоўнага выхада Hades 2, працяг драмы Sony Helldivers, міні-рэв'ю да рэлізу тыдня We Rising, Little Kitty Big City і Home World 3. І даведаемся, што за гульня коштам па $5 за кожны яе мегабайт. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы нашу справу. Пагналі! ПК-версія Hades 2 нечакана выйшла ў раннім доступе 6 мая. У Super Giant Games выпусцілі роглайт без папярэдняга анонса, хоць казалі, што рэліз адбудзецца неўзабаве пасля завяршэння тэхнічнага тэста. Супрацоўнікі студыі паказалі невялікі геймплейны трэйлер, у якім можна ўбачыць, як галоўная гераіня распраўляецца з ворагамі. Распрацоўшчыкі заявілі, што паўнавартасная версія гульні выйдзе як мінімум у канцы 2024 года. У найбліжэйшыя месяцы каманда паабяцала выпусціць першы буйны патч. Як і ў выпадку з першай часткай, распрацоўшчыкі будуць уносіць у Hades 2 змены на аснове водгукаў ад прыхільнікаў. Таксама абяцаюць зрабіць усё, каб вашыя захаванні працавалі як на працягу ранняга доступу, так і пасля яго. Прадстаўнікі Super Giant Games паведамілі, што ў сіквеле ўжо больш лакацый, сапернікаў і цалкам магучных персанажаў, чым у арыгінале. Падзеі роглайту разгортваюцца праз некалькі гадоў пасля фінальнай гісторыі Загрэя. У цэнтры сюжэта гульні Меліноя, дачка Аіда і Персефоны, якая спрабуе выратаваць сваё сямейства ад вар'ята Тытана Хронаса. Пікавы анлайн гульні на наступны дзень дасягнуў свайго рэкорда ў 103 000 і на працягу тыдня цікавасць геймераў трымаецца каля гэтай лічбы. Выхад другой часткі дапамог першай Hades мала што зноў атрымаць гульцоў, так і абнавіць свой максімум ад 2020 года, калі яна выйшла ў рэліз. Пікавы анлайн падняўся з 37 000 да 54. Шэраг гульнявых выданняў ужо апублікавалі агляды ранняй версіі, і яны пераважна хвалебныя. Цытата ад IGN. Нават у стане ранняга доступу Hades 2 дае практычна ўсё, што можна было б чакаць ад працягу аднаго з найлепшых грагалікаў усіх часоў. У гульні выдатна дапрацавана ролевая прагрэсія, з'явіўся новы фантастычны галоўны герой, а таксама два унікальных наборы ўзроўняў, у якіх вам трэба будзе ваяваць з ворагамі на паверхні і ў падземным свеце. Канец цытаты. Першая Hades, што з'яўляецца англійскай назвай імя бога царства памерлых Аіда, распавядала пра Загрэя, сына таго самага ўладара мертвякоў. Гульня стылістычна унікальная і прыгожая, але, на мой погляд, як рогалік мела свае недахопы. Праходжанне раз за разам адных і тых жа лакацый, адных і тых жа босаў, што і павінна быць стрыжнем роглайка, робіцца душным і нецікавым. Сюжэтная гісторыя не магла выцягнуць матывацыю рабіць гэта кожны раз з захапленнем. Але агулам праект, канешне, варты, каб яго ацаніць. Хуткая баёўка, прыгожая малёўка і безліч цікавых персанажаў міфаў старажытнай Грэцыі. Я крыху стаміўся ад ранніх доступаў, у якім бы стане гатоўнасці не былі гульні, таму пакуль пачакаю поўнага рэліза Hades 2, каб ацаніць, наколькі прыгоды і сястры Загрэя Меліноі палепшылі геймплей серыі. Нечаканым выхад гульні быў не толькі для гульцоў, але і для распрацоўшчыкаў. The Roach, прынцып версіі, што павінна было выйсці ў ранні доступ 14 мая, адкладаецца. Аднак не ўсё так дрэнна, рэліз па-ранейшаму запланаваны на май. Больш дакладную дату каманда павінна была назваць у панядзелак, але на момант напісання навін дата ў Steam яшчэ не абнавілася. Як абвяшчае пасланне ад студыі, ёй прыйшлося ў тэрміновым парадку пераглядаць планы праз Hades 2. Раптоўны рэліз стварэння Super Giant Games перацягнуў на сябе ўсю ўвагу, нават самі распрацоўшчыкі Evil Empire не могуць адарвацца ад прыгоды Меліноі. Таму з запускам новага прынца было вырашана пачакаць, бо, нагадаю, абедзве гульні канкурэнты ў жанры роглайк. Раней некаторыя інды-дэвелоперы выказалі незадаволенасць праз рашэнне выпусціць Hades 2 без папярэджання. Напрыклад, адзін са стваральнікаў хорару Crow Country сумна пажартаваў, маўляў, як выдатна, што яго каманда выбрала ціхі тыдзень для запуску. Праект выйшаў 9 траўня і, дарэчы, атрымаў станоўчыя водгукі, хаця пры гэтым мае пасрэдны сюжэт і геймплей. Іншыя прадстаўнікі індустрыі прапанавалі зусім не публікаваць чаканыя шматлікімі гульні раптоўна. Гэта б'е па калегах па інды-сцэне, якія максімальна выціснулі ўсё з таго беднага бюджэту на маркетинг, што ў іх быў і ў выніку не атрымаюць належнай, як яны лічаць, увагі. Вось хто сапраўды пакута, дык гэта геймеры з Польшчы, што папрасілі Super Giant Games паменшыць кошт Hades 2 ў Steam. У студыі зрабілі гэта і вярнулі кліентам розніцу, зніжэнне
аказалася адносна невялікім, але палякі ўсё роўна масава падзякавалі распрацоўшчыкам. Кошт быў зніжаны са 139 злотых до 117, гэта прыкладна $5. У кампаніі зарабілі гэта ў адказ на шматлікія просьбы гульцоў з Польшчы, якія ў апошнія месяцы скардзяцца на занадта высокія рэгіянальныя кошты ў лічбавай краме Valve. Roguelike тут аказаўся адным з самых высокіх у свеце. Гульню прадавалі амаль за $35, што даражэй за яе арыгінальны кошт у ЗША, дзе аддавалі за 30. Больш кошт Hades 2 толькі ў Швейцарыі $37. У Беларусі гульня таксама даступна, калі хочаце паспрабаваць, па $14,5. Ранні доступ плануецца мінімум да канца 2024 года. Працягваюцца наступствы драмы Sony і пякельнымі дайверамі. Хоць кіраўнік Arrowhead Йохан Пілістед вёў перамовы з PlayStation і Valve, каб Helldivers вярнулі ў продаж у 177 краінах, нядаўна да гэтага спіса дадалі яшчэ 3, у якіх няма магчымасці зарэгістраваць уліковы запіс PSN. Ён запэўніў, што настойвае на вяртанні Helldivers 2 ў продаж, дзе раней гульню перасталі прадаваць. Па словах кіраўніка, ён не збіраецца забываць аб гэтым пытанні. Таксама адзначыў, што яму каштавала вялікіх намаганняў дабіцца адмовы ад прывязкі Helldivers 2 да PSN. У падтрымцы лічбавай крамы Valve у адказ на запыт аднаго з кліентаў патлумачылі, што продажы Helldivers 2 ў рэгіёнах без магчымасці стварыць уліковы запіс абмежавалі па рашэнні выдаўца, якім выступае PlayStation ПК LLT. Цяпер аналагічная сітуацыя адбываецца з ПК-версіяй Ghost of Tsushima. Гульню знялі з продажу ў тых жа краінах, што і Helldivers 2. Спіс уключае ў сябе ўжо 181 тэрыторыю, дзе кошты ў Steam выстаўляюцца ў доларах ЗША. Паводле шматлікіх паведамленняў ад карыстальнікаў, людзям, якія заказалі гульню з рэгіёна, дзе яна больш не прадаецца, прымусова вяртаюць грошы. Цікава, што аккаунт PSN для гульні ўсё роўна не патрабуецца. Адзіночная кампанія цалкам даступная без яго. З PSN давядзецца звязацца ў тых выпадках, калі вы хочаце гуляць у мультыплеерны рэжым Legends або мець доступ да новага оверлею PlayStation. Рэліз ПК-версіі Ghost of Tsushima адбудзецца 16 мая. Яе старонка, як і старонка Helldivers, даступна ў Беларусі, але без коштаў і магчымасці набыць. 8 мая на ПК адбыўся паўнавартасны рэліз вампірскага выжывача V-Rising, што знаходзіўся ў раннім доступе з мая 2022. У выданні IGN палічылі, што V-Rising за перыяд ранняга доступу была добра адпаліравана. Гэта дазволіла цудоўнаму дызайну босаў і захапляльным бітвам у поўнай меры праявіць сябе. Сярод ключавых асаблівасцяў рэцэнзент вылучыў магчымасць будаўніцтва ўласных замкаў, шырокія магчымасці для наладкі сервера і элементы вампірызму на кшталт піцця крыві. Выніковая ацэнка 9 з 10. Іншы журналіст лічыць, што неглыбокі упор на механікі выжывання зусім не з'яўляюцца праблемай. Важнейшае за гэта майстэрскае спалучэнне элементаў з розных жанраў, у тым ліку ролевыя гульні і экшаны. Дызайн ворагаў аказаўся прадуманым, таксама як і пабудова навакольнага свету. Але праз некаторы час гульнявы працэс можа стаць нудным карыстальнікам, што гуляюць у адзіночку. У выданні ПК Геймер паставілі V-Rising адзнаку 89 балаў са 100. Па словах аглядальніка, гульня ўжо ў раннім доступе была адным з найлепшых survival экшанаў, але да рэліза стала фантастычнай. Аўтары дадалі шмат кантэнту, збалансавалі механікі, разнастаілі паляпшэнні і дапаліравалі гульню блізка да ідэальнага стана. Цяпер V-Rising мае вельмі станоўчыя водгукі ў Steam, яны датычацца больш версій у раннім доступе. Разам з паўнацэнным рэлізам з'явілася і буйное абнаўленне 1.0 з рознымі навінкамі, якія таксама паказалі ў свежым роліку. Да пачатку красавіка распрацоўшчыкі павысілі кошт на V-Rising перад выхадам з ранняга доступу. У далейшым выжывач выйдзе на PlayStation 5. У Беларусі гульня даступна за амаль $15, Польшча 145 злотых. На днях выйшла яшчэ адна гульня мары пасля Stray для ўсіх аматараў коцікаў – Little Kitty Big City. Прыгода маленькай пухнатай шэльмы ў вялікім горадзе ад інды-студыі атрымала станоўчыя адзнакі прэсы. Іх за 48 гадзін прадалася накладам у 100 000 экземпляраў. Праект Double Dagger Studio набраў 80 балаў на Metacritic. Нагадаем, што ў Little Kitty Big City гулец кіруе чорнай коткай, даследуе горад, ладзіць хаос, кідае кветкі з падвакойнікаў і
і прымярае розныя капялюшыкі. Бліжэйшы аналаг Untitled Goose Game. Хваляць гульню за геймплей, які дазваляе ўжыцца ў шкуру кота. Геймер сам выбірае, за што ухапіцца кіпцікамі і як скокнуць у адрозненні ад Stray, што прыводзіць да спецыфічных для пухнатага свету маршрутаў і задач. Таксама выдатна зроблены анімацыі і ўзаемадзеянне персанажа з навакольным светам. Да недахопаў Little Kitty Big City адносіць вялікую захопленасць распрацоўшчыкаў квестамі па зборы калекцыйных прадметаў. Сістэма скачкоў не заўсёды дакладная, а на Nintendo Switch ёсць прасадкі FPS. Пару цытат ад журналістаў. Little Kitty Big City прапануе вам фантастычна мілую чароўную гульню пра маленькага кота, дзе вы можаце рабіць усё, што па-вашаму павінен рабіць кот. Кароткая Little Kitty імаверна стане найлепшым выбарам для тых, хто хоча зняць стрэс і усміхнуцца ад каціных выхадак. ПК-геймер лічыць, што просты і вясёлы сюжэт Little Kitty Big City дазваляе раскрыць персанажаў, надаючы кожнаму індывідуальнасць. Пацешныя анімацыі і пабочныя квесты робяць усю астатнюю працу. Журналіст Nintendo Life думае, што гульня амаль напэўна ператворыць вас у аматара кота, калі вы яшчэ такім не з'яўляецеся. Праект напоўнены зачараваннем, анімацыі зроблены вельмі рэалістычна, горад даследаваць весела, але гульня занадта моцна абапіраецца на квесты па зборы калекцыёнак, што можна надакучыць. У Беларусі гульня даступна зараз па крыху болей чым $11, Польшча 90 злотых. Ёсць у падпісцы Xbox Game Pass. 9 мая выйшла Animal Well. Гэта першая гульня выдавецтва Big Mode, заснаваная відэаблогерам з YouTube Video Game Donkey, які раней не меў вопыту не толькі ў выданні гульняў, а і ў распрацоўцы. Падобна, першы блін выйшаў не камяком, Animal Well атрымлівае бліскучыя адзнакі. Праект падае сябе як атмасферная скрынка з галаваломкамі, дзе тоецца шмат сакрэтаў. Геймплей бліжэй за ўсё да Metroidvania, тут таксама ёсць нелінейныя ўзроўні, а прадметы можна выкарыстоўваць па-рознаму. Але асноўная стаўка зроблена менавіта на загадкі, маўляў, іх тут так шмат, а некаторыя настолькі хітрыя, што суполка будзе натыкацца на новыя таямніцы цэлымі гадамі. Галоўным чынам Animal Well ствараецца сіламі дэвелопера-адзіночкі Білі Баса. Ён пачаў рабіць тайтл 7 гадоў таму і марнаваў на яго ўсе вольныя вечары і выхадныя. Я сышоў з асноўнай працы прыкладна 2 гады таму, каб завяршыць распрацоўку. Я вельмі ганаруся тым, якая гульня атрымалася ў выніку. Я быў горача захоплены ёю на працягу доўгага часу. Я так рады нарэшце падзяліцца ёю са светам, распавіў аўтар. Галоўны герой Animal Well, які нагадвае бульбіну з ножкамі, з'яўляецца з кветкі ў таямнічым падзямелье. Яно ўяўляе сабой заблытаны лабірынт, які можна даследаваць у любым парадку. Важна не забываць запальваць свечкі, бо гэта захоўвае пратаганіста і дазволіць паступова адкрыць карту. У гульні, акрамя загадак, ёсць і істоты, частка з іх настроена прыязна, а іншыя не адмовяцца папаляваць на малютку. У падобных сутычках неабходна выкарыстоўваць прадметы і асяроддзе на сваю карысць. І пры ўсёй сваёй разнастайнасці гульні асабліва здзіўляе яе памер. ПК-версія займае ўсяго 38 мегабайт. Аўтар не імкнуўся да таго, каб наўмысна рабіць гульню як мага менш, а проста стараўся праграмаваць яе кампактна і прама. Асноўная прычына такога памеру — самапісны рухавік, куды не ўключалі лішнія фічы. Баса прыводзіць прыклад з рухавіком Unity. Калі на ім зрабіць проста чорны экран, то нават такая абсалютна пустая праграма будзе займаць месца больш, чым Animal Well. Дапамог і мінімалістычны вонкавы выгляд, бо гульня намаляваная ў стылі піксель-арт. Што цікава, на PlayStation 5 гульня важыць ужо 101 мегабайт, але гэта не віна Animal Well. Паводле патрабаванняў платформы ў кліент павінна быць уключана выява ў раздзяляльнасці 4К, якое паказваецца на фоне, калі гульня падсвятляецца ў меню кансолі. Памер гульні ўжо стаў падставай для жартаў у супольнасці, напрыклад, што гульня прадае мегабайт за $0,625 тысячных пры кошце ў 25 у ЗША, ці што стваральнікам Animal Well трэба павялічыць памер гульні да некалькіх дзясяткаў гігабайт, бо людзі куплялі сабе велізарныя SSD не для таго, каб ён пуставаў. Выданне GameFile таксама высветліла, што Баса сам партуе гульню на ўсе платформы. Менавіта таму Animal Well выйшла на ПК, PlayStation 5 і Switch. Але не на Xbox, у распрацоўшчыка проста не хапіла рук. На платформе Microsoft гульня таксама абавязкова з'явіцца, але потым. У Беларусі піксельны пашукавік сакрэтаў у межах 38 мегабайт можна набыць за $11,5, у Польшчы 63 злотых.
На ПК ў панядзелак 13 числа стартавала Homeworld 3. Паўнавартасны працяг культавай касмічнай РТС, якую робяць аўтары першых дзвюх частак. У прэсе ўжо з'явіліся першыя агляды, практычна ўсе гульню хваляць, але некаторыя адзначаюць, што зроблена яна занадта асцярожна. Rock Paper Shotgun адзначае, цытата: «Homeworld 3 пакідае ў дзіўным стане. Я жадаю працягваць яе далей, але ў сюжэтную кампанію нагуляўся. PvP мне не цікавы, а рэжым Wargames у адзіночку да дурнога складаны. Як быццам у цябе ёсць набор выдатных пэнцеляў, але няма палатна. Мусіць, з гэтым дапамогуць моды. Гульня павінна са дня рэлізу атрымаць падтрымку мадыфікацыі і ўсе патрэбныя прылады. Разумею, з модамі стане крута, не гучыць, як пазітыўны водгук, але давайце паўтару. Homeworld 3 вельмі добрая гульня ў вельмі добрым навукова-фантастычным антуражы. Не магу парэкамендаваць яе ўсім сэрцам, але ўсё роўна спадзяюся, што яна знойдзе дастаткова прыхільнікаў, каб пракласці сабе дарогу да больш эксперыментальнага сіквела або пашырэння. А калі вы 21 год чакалі працягу Homeworld 2, то наўрад ці трэцяя частка стане для вас моцным расчараваннем». Канец цытаты. Журналіст ПК Геймер адзначыў, што першая Homeworld настолькі ўражвала, што ці наўрад ці хто зможа скінуць яе з гэтага трона. Але Homeworld 3 прымушае гэты трон калыхацца і вельмі часта. Назіраць за бітвамі караблёў у каньёнах з мёрзлага месяца ці за шэрагамі бамбардзіроўшчыкаў, якія ўзбіраюцца па сцяне індустрыяльнага комплексу, гэта безумоўна захапляльны занятак. Але кожны раз, калі даводзіцца трываць яшчэ адну жудасную кат-сцэну, нянчыцца з буйнымі караблямі або рабіць заход у Wargames, робіцца вельмі нудна. Гэта не зусім тая Homeworld 3, пра якую заўсёды марыў аўтар, але часам яна вельмі блізкая. Гульня даступна на ПК ў Беларусі з 13 мая за $40, Польшча 250 злотых. Пяройдзем да рэлізаў тыдня. Сёння павінен быў выйсці «Прынц Персіі», але, як ужо ведаем, яго перанеслі. Таксама згаданая раней «Ghost of Tsushima» выходзіць 16 числа ў чацвер. У Беларусі недаступна, а ў Польшчы 260 злотых. Прыхільнікі стратэгіі аб другой сусветнай хутка змогуць ацаніць новую гульню ў легендарнай серыі «У тыле ворага». Першапачаткова Man of War 2 павінна была выйсці яшчэ ў 23-м, але распрацоўшчыкам спатрэбілася больш часу для паляпшэння стратэгіі. Геймеру чакаюць як адзіночнай кампаніі аб СССР, саюзніках і Трэцім рэйху, так і магчымасць гуляць у кааператыве ў мультыплеерных бітвах. Як пішуць распрацоўшчыкі, стратэгія зможа прапанаваць больш чым за 20 шматкарыстальніцкіх карт, 5 з PvE і 13 з PvP рэжымамі гульні і іншым кантэнтам. Праект чакаем 15 мая ў сераду на ПК, коштаў пакуль няма. На гэтым усё. Дзякуй за ўвагу. Не забывайце націскаць лайки, падабайкі і пісаць каментарыі для падтрымкі кантэнту і аўтара. Падпісвайцеся на канал Відзік і праглядайце астатнія цікавыя відэаролікі, асноўнае шоу і тэхнавуку. Асаблівая падзяка спонсарам з Patreon і YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка няцэнная, і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч.